Припинок. Диспетчерський пункт. Завод «Цветотрон». Наступний припинок. Ковальова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ковальова. Автобус рухається по маршруту номер 15 В. Припинок. Ковальова. Наступний припинок. Ринок. Лагуна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ринок. Лагуна. Припинок. Ринок. Лагуна. Наступний припинок. Луцкая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Луцкая. Поважаныя пасажыры, будьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок. Луцкая. Наступны припинок. 28 ліпеня. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. 28 ліпеня. Припинок. 28 ліпеня. Наступний припинок. Вяслярний канал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вяслярний канал. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок. Вяслярный канал. Наступны припинок. Центр маладзёжнай творчасці. Осторожно, двери зачиняються. Наступны припинок. Центр маладзёжнай творчасці. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Аўтобус рухаецца па маршруту номер 15 В. Прыпынак. Центр маладзёжнай творчасці. Наступны прыпынак. Зялёная. Осторожно, двери зачиняються. Наступный припинок. Зеленая. Припинок. Зеленая. Наступний припинок. Мопра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мопра. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Прыпынак. Мопра. Наступны прыпынак. Праспект Машэрава. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак. Праспект Машэрава. Прыпынак. Праспект Машэрава. Наступны прыпынак. ЦУМ. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак. ЦУМ. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак. ЦУМ. Наступны прыпынак. Леніна. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак. Леніна. Автобус рухаецца по маршруту номер 15 В. Прыпынак. Леніна.
Наступны прыпынак сквер Іконнікава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак сквер Іконнікава. Прыпынак сквер Іконнікава. Наступны прыпынак плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак плошча Леніна. Прыпынак плошча Леніна. Наступны прыпынак парк 1 мая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак парк 1 мая. Прыпынак парк 1 мая. Наступны прыпынак маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак маставая. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак маставая. Наступны прыпынак брэсцкіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак брэсцкіх дывізій. Прыпынак брэсцкіх дывізій. Наступны прыпынак аэрадромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак аэрадромная. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 15В. Прыпынак аэрадромная. Наступны прыпынак ураджайная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Ураджайная. прыпынак Ураджайная. наступны прыпынак Вуліца Юбілейная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Вуліца Юбілейная. прыпынак Вуліца Юбілейная. наступны прыпынак завод бытавая хімія. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак завод бытавая хімія. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак завод бытавая хімія. Наступны прыпынак магазин прадтавары. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак магазин прадтавары. Прыпынак магазин прадтавары. Наступны прыпынак Дуброўка. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Дуброўка. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак Дуброўка. Наступны прыпынак Знештранс.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – знештранс. Прыпынак – знештранс. Наступны прыпынак – інкафут. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – інкафут. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Прыпынак – інкафут. Наступны прыпынак – кацінбор. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – кацінбор. Прыпынак – кацінбор. Наступны прыпынак – гефест-кварц. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – гефест-кварц. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак – гефест-кварц. Наступны прыпынак – белтранс-ойл. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – белтранс-ойл. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 15. Прыпынак – белтранс-ойл. Наступны прыпынак – СЭС Брэст. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – СЭС Брэст. прыпынак – СЭС Брэст. наступны прыпынак – Брэст-галоўзабеспячэнне. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Брэст-галоўзабеспячэнне. Прыпынак – Брэст-галоўзабеспячэнне. Наступны прыпынак – Санта-Брэмар. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Санта-Брэмар. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – Санта-Брэмар. Канцавы прыпынак.